дзень усім аматарам беларускага футбола. Вітаем вас на стадыёне Арцар БДУ, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку сустрэчы паміж зоркай БДУ, мясцовай мінскай каманды і футбольным клубам Гомель. Будзем сачыць з вялікай увагай за гэтым матчам, асабліва улічваючы, што каманда гасцей у апошнім туры зрабіла галоўную сенсацыю нашай жаночай лігі пачатку сезона, згуляўшы нічыю з магілёўскім Дняпром. Гамельчанкі, дарэчы, вялі ў тым супрацьстаянні 2-0, але вытрымаць гэты перавес не здолелі. 8-й тур Макслайн жаночай лігі у нас распачынаецца на Беларусі. І скажам мы з вами, што гэта другая сустрэча гульнявога дня. У першай Віцебск быў мацнейшы за каманду АБФФ У-19 і будзем глядзець за тым, што будзе адбывацца сёння. Традыцыйны фотасет футбольнага клуба «Зорка» БДУ. Потым каманды расставяцца па поле. «Зорка» пакуль размінаецца, настройваецца Гомель. І будзем глядзець мы за футболам. Другі матч з двух у гульнявым дні. І паглядзім мы, што нам сёння прадэманструюць каманды. Хутка будзем пераходзіць да стартавых складаў, але зазначым мы, што ў гісторыі супрацьстаяння толькі аднойчы Гомель здолеў забіць у вароты Зоркі, і было гэта ўжо далёкім для нас 2023 годзе. Валерыя Ніберава тады адзначылася забітым мячом. Сёння яна таксама ў складзе сваёй каманды, і будзем і дапаможа яна Гомелю у гэтай сустрэчы. Рыхтуецца ў нас усё да пачатку матча, і будзем мы глядзець за тым, як Юры Круш, галоўны рэферы нашай сустрэчы, будзе даваць стартавы свісток. Яму сёння асістуюць Александр Ліповік і Владимир Русак, Даніл Дудаль, 4-й арбітр, і Станіслав Савіцкі, інспектар нашай гульні. Рыхтуюцца каманды. Знаходзіцца каля мяча расіянка Валерыя Ярэцкая, і яна менавіта пачынае нашу сустрэчу. Гомель мячом валодае, і хуценька мы будзем пераходзіць да складаў. Бачым мы, што адразу Зорка уступае ў прэсінг, але ж пакуль не дазваляюць нічога. Ні адна каманда, ні іншая стварыць суперніцам. Зорка перахапіла мяч, і будзем глядзець мы за тым, што будзе адбывацца далей. Валодае мячом Зорка, і гэта Асмалоўская, якая знаходзіць партнёрку, а мы будзем хуценька пераходзіць да складаў каманд. Ганна Кавалевіч, галкіпер Зоркі БДУ, 12 нумар на цішотцы, і ў полі ёй дапамагаюць. Другі Ганна Кашынская, трэці Настасья Ігруша. І вось у нас першая спроба Зоркі праверыць галкіпера суперніцы, але ж гэта занадта лёгкая здабыча для Мацыяўскас. Ну а мы далей размаўляем пра склад Зоркі БДУ. 5-й нумар Тацяна Шырашавец, 7-й Елизавета Гіба, 11-й у Ксенії Кулішова, і гучыць у нас свісток Юрыя Круша. Фіксуецца першае парушэнне ў нашым матчы. Ну а мы далей будзем пра склады каманд размаўляць. Юлія Ігнатьева, наступны гулец Зоркі БДУ, пра якога нам трэба сказаць. Гуляе на пад 18-м нумарам. Діяна Шмароўская, нумар 21, Діана Тропнікова, 22, яна ж і капітан каманды. Вікторыя Тихан, таксама наступны у нас гулец пад 23-м нумарам, дзейнічае гэта абаронца. У нас вельмі перспектыўны стандарт для Гомеля зараз прызначае Юры Круш. Адразу заўважны гэты арбітр на футбольным полі. І адзінае, пра каго мы не сказалі, гэта Крысціна Асмалоўская, у яе 24 нумар. Сергей Русецкі, галоўны трэнер футбольнага клуба «Зорка» БДУ. Ну а мы будзем глядзець за вельмі і вельмі перспектыўным штрафным ударам для Зоркі БДУ, для Гомеля у паваротах Зоркі БДУ. І зараз не толькі абарона, але і Ганна Кавалевіч павінны свае лепшыя якасці прадэманстраваць, і прыкладна метраў з 15 будзе нанесены гэты стандарт, і ў Гомеля велізарны шанец зараз выйсці наперад на 3-й хвіліне нашага матча. І будзем глядзець мы за тым,
Што будзе адбывацца? Розыгрыш ад гамельчанак, хаця пазіцыя проста патрабавала прамога удара па варотах, але ж яго у нас не адбылося. Зорка БДУ сваю контратаку выходзіць. Ну а мы звяртаемся да склада каманды гасцей. Настасья Мацыяўскас, галкіпер і капітан каманды, першы нумар на яе цішоцы. Настасья Баркова, нумар 2. Далей, нумар 4, Валерыя Ярэцкая, тая дзяўчына, якая ледзь не прынесла Гомелю сенсацыйную перамогу над Магілёўскім Дняпром. Па 5-м нумарам дзейнічае у нас Марыя Паўлава. 8-й нумар Вераніка Кузьмянцова. 10-й Валерыя Неберова, тая самая футболістка, якая один раз у гісторыі забівала у вароты Зоркі БДУ. 13-й нумар Настасья Савіцкая. 14-й Ксенія Барсукова. Сыходзіць мяч тым часам у нас па-за межы поля. Гэта аут на карысць гамельчанак. І не вельмі много, дарэчы, у нас дзяўчат, якія падаюць мячы ў сённяшнім матчы, і таму час ад часу прыходзіцца самім футбалісткам хадзіць за футбольнымі снарадамі. Зараз дапамагло тое, што знаходзіўся мяч непадалёку. Ксенія Барсукова, нумар 14, Марыя Глушченка, нумар 17, Ганна Рэу, 19 нумар, і Наталя Радзівіловіч, нумар 22 у складзе Гомеля. Таксама, ну а мы далей назіраем за атакай Зоркі. Паглядзім, чым адкажа фаварыт папяровы нашага матча. Але ж пакуль справа да удара не доходит, доходит толькі да вуглавога. І узначальвае гомельскую каманду Эдуард Деменкавец. Дарэчы, гэты спецыяліст толькі учора адзначыў свой дзень народзінаў, з чым мы яго і павіншуем. Тым часам падача на бліжэйшую стойку, адбіваюцца гамельчанкі. Шарашавец, яна з мячом, аддае перадачу на партнёрку, спроба падаць у штрафную, але ж гэтая спроба у нас сканчваецца нічым. Спрабавала тут Вікторыя Ціхан адпрацаваць гэты эпізод, але ж не атрымалася. Што тычыцца турнірнай табліцы, то за 6 матчаў, праведзеных у Макслайн жаночай лізе, яшчэ адна падача з вугла поля, удар па варотах, і выходзіць наперад Зорка БДУ. 1-0 у нашай сустрэчы, і адкрывае лік усё ж таки фаварыт. Казалі мы, што не вельмі много момантаў зараз было ў Зоркі. Елізавета Гіба пасля стандарта пераводзіць мяч па-за лінію, на якой знаходзілася Настасья Мацыяўскас. І вось так Зорка, не адкладаючы ў далёкую шуфлятку справу нашай сённяшняй гульні, ужо на 6-й хвіліне выходзіць наперад. Што тычыцца турнірнай табліцы нашай жаночай Макслайн лігі, то у Зоркі БДУ ўсё не так добра, як хацелася б. 6 матчаў, 6 пунктаў, і 7-е месца перад гэтым турам займала каманда Сергея Русецкага. Што тычыцца Гомеля, то каманда Эдуарда Деменкаўца знаходзіцца на апошнім месцы ў турнірнай табліцы, і толькі 2 пункты мае у нашем чемпионате. Команды Гомель забила Елизавета Гиба, номер 7. И вось кажут нам, что Елизавета Гиба адзначаецца забітым голам, падкрэсліваючы ту інфармацыю, якую мы вам уже паспелі данесці. Тым часам гамельчанкі спрабуюць выйсці з абароны праз кароткую перадачу, але ж гэтая гомельская тыкі-така прыводзіць да перахопу з боку Зоркі БДУ, і зноў жа Гомель вяртае сабе валодань. Баркова вельмі актыўная у гэтых эпізодах была. У нас удар па варотах з боку Зоркі, блакуецца ён, і выходзіць мяч па-за межы поля. Гэта удар вуглавы будзе у нас прызначаны. І яшчэ адзін стандарт. Нагадаем, што пасля апошняга лік у нас менавіта і змяніўся. 8-я хвіліна. І уся ўвага, што сваіх футбалістак, што футбалістак суперніц, што заўзятараў на Елізавету Гібу, ці не пойдзе яна за сёння дублем. З стандартаў будзем глядзець мы за гэтым эпізодам. Падача ў штрафную, у цэнтр якраз
гэтай самай штрафной, дзе Гіба і знаходзілася, але удар здалёк прабівае ігруша, і Настасья Мацыяўскас мяч у рукі забірае. Вельмі надзейна дзейнічае зараз галкіпер. І будзем глядзець мы за наступнымі дзеяннямі футбалістак. Далей разгортваецца атака Гомеля. Сыходзіць мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць зялёна-белых. Будзем глядзець мы за развіццём падзей і скажам з вами, што у апошнім сезоне Зорка БДУ 3 разы сустракалася ў межах чэмпіянату з Гомелем, і тройчы была мацнейшая: 7-0, 11-0 і 9-0. Вось такая у нас розніца ў класе велізарная паміж камандамі, і пакуль гэтую розніцу насамрэч мы не вельмі адчуваем, хаця Зорка больш валодае мячом, больш валодае ініцыятывай, але ж гамельчанкі не выглядаюць дзяўчатамі для біцця, таму будзем спадзявацца мы і на моманты каля варот Ганны Кавалевіч. Тым часам валодае мячом Зорка БДУ, гэта Баркова, адпраўляе мяч наперад. І сыходзіць мяч зноў жа па-за межы поля. Удар ад варот будзе выконваць Настасья Мацыяўскас. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Моцны закід, ледзь не ў зону цэнтральнага кола, але ж адбіваецца. Гомель, не дазваляючы суперніцам адразу адправіцца ў сваю атаку. І будзем глядзець мы за яшчэ адной атакай Зоркі. Зорка ў сваёй атацы знаходзіцца, гэта Кулешова, надае на перадачу наперад, Мурок не атрымліваецца. Дарэчы, Ксенія з'яўляецца прадстаўніцай славутай акадэміі маскоўскага Спартака, таму вось гэтыя муркі, забяганні і іншыя футбольныя хітрыкі, футбольныя прыгажосці, гэта ўсё ў стылі яе роднай школы. Тым часам Зорка ў сваёй атацы можа ўзнікнуць небяспечны эпізод, падачу ў штрафную, і папярэчына ратуе зараз Гомель, потым адпрацоўвае і Настасья Мацыяўскас, але ж у нас прызначаны вуглавы на карысць Зоркі БДУ. І будем глядзець. Падача. Выйграе паветра Гомель. На падборы таксама гамельчанкі. Выпускаюць яны мяч па-за межы поля, прыкрываючы карпусамі для таго, каб іх галкіпер увяла гэты самы мяч у гульню. І Зорка БДУ на пачатку 12-й хвіліны страчвае добры эпізод для таго, каб умацаваць свой перавес. А тым часам, пасля удару ад варот, зноў жа небяспека прыходзіць да гомельскіх варот. Нагадаем, што з гэтага сезона у жаночай лігі з'явіўся тытульны партнёр, гэта букмекерская кантора Макслайн, і яна сваім гульцам прапануе цікавы бонус 22% на кожнае папаўненне рахунку. Але ж, шановнае гаспадарства, азартныя гульні гэта справа кожнага. Усе добра ведаем, што яна зацягвае, і таму гуляць ці не, гэта вашае асабістае рашэнне. Тым часам сыходзіць мяч па-за межы поля, і ў нас удар ад варот будзе прызначаны Юрыем Крушам, арбітрам нашай сустрэчы. Ну, а трэба зазначыць, што не толькі на палях жаночай лігі адбываюцца ў нас сустрэчы. Першая ліга таксама распачала свой гульнявы дзень, і на стадыёне Дынама Юні пакуль што
лік не адкрыты, Дынамо 2 і Астравец гуляюць 0-0. Удар па воротах, і небяспечна было насамрэч зараз ад Кулешовай, таксама вельмі яна актыўная на пачатку сустрэчы і вельмі блізка было. У першай лігі, акрамя сустрэчы ў Мінску, чакае нас супрацьстаянне Магілёўскага Дняпра і Гомеля 2. Што тычыцца вышэйшай лігі, то А-18 маладзечна распачне сваю сустрэчу з Новаполацкім Нафтанам, а 20-й гадзіне Дзяржынскі Арсенал пазмагаецца на гарадскім стадыёне ў Барысаве з Батэ. Усе гэтыя сустрэчы можна будзе пабачыць у эфіры YouTube-каналаў АБФФ і жаночы футбол Беларусі. І таму, шаноўнае гаспадарства, правядзіце вечар пятніцы з беларускім футболам. Сапраўды прыемна можна правесці час. Но тым часам зорка Елізавета Гіба здалёк прабівае, вымушаючы Настасю Мацыяўска суступаць у гульню. І спраўляецца галкіпер з гэтым гарматным стрэлам, сапраўды, ад 7-га нумара зоркі БДУ. І будзем глядзець мы за далейшымі падзеямі. Паглядзім мы за тым, як будзе спрабаваць сваю атаку разгарнуць Гомель. Зарабляе каманда Эдуарда Дземенкаўца стандарт, гэта аут. Ну, скажем мы з вами, што працягнецца Макслайн жаночая ліга 2025, 8-й тур, 3 матчамі заўтра. ДЮСШ Палес-ДУ о 13-й гадзіне распачне сустрэчу з Новаполацкім Нафтанам. Магілёўскі Дняпро а 16-й будзе прымаць Дынамо БДУ ФК. І а 18-й у Бабруйску адбудзецца сустрэча Белшына-Мінск. І вось у 2 дні так кампактна гэты тур у нас і будзе праведзены. У нядзелю матчаў жаночай лігі у нас не будзе. З мячом галкіпер Гомеля. І будзем сачыць за дзеяннямі каманд зараз на полі. Зорка, дарэчы, з мячом у нас знаходзіцца. І пакуль што такое пачуццё, што нікуды каманда Сергея Русецкага і не спяшаецца. Перахапляе Гомель, і ёсць магчымасць у гасцей разгарнуць сваю атаку. Пайшла далёкая перадача, ёсць магчымасць выбегчы ў контрвыпад, і даходзіць мяч да штрафной, удар па воротах, але ж ратуе сваю каманду Ганна Кавалевіч. І насамрэч такое пачуццё, што ці не дарма гэты удар быў нанесены, магчымасць была і перадачу аддаць у нападніцы футбольнага клуба Гомель. Глядзім далей. Ігнатьева аддае перадачу наперад. Гэта Кулешова, тая на Гібу вымушаная гуляць. Гіба на Смалоўскую, а Смалоўская з мячом сустракаецца, гуляе на партнёрку, якая знаходзіцца на краі поля. Вось гэтым краем проста Таццяна Шарашавец разгортваецца наступ зоркі, падача ў штрафную, але ж гамельчанкі першую спробу блакуюць, спроба нумар 2, удар па воротах, і ён таксама блакуецца. Вось так. Здавалася б, супакоілася ў нас гульня, нічога не адбывалася, і зорка БДУ зарабляе свой вуглавы. Яшчэ адзін у нашым матчы. Трэцяя спроба, першая з гэтага краю. Падача на бліжэйшую стойку яна ішла, але ж занадта закруціла мяч футболістка у чорнай цішотцы. І скажем мы з вами, што выконвала гэтую падачу Вікторыя Ціхан. Не атрымалася ў Гомеля выйсці ў сваю атаку.
Аут на карысць зоркі БДУ. І пайшла перадача наперад. Шарашавец. Шарашавец з мячом сустрэлася, працягнула, падала ў штрафную. Але ж няма удара, няма сканчэння. Дзяна Шмароўская там знаходзілася ў той зоне, калі не памыляюся. Але ж не здолела яна перавесці мяч у вароты. Суперніц от гулянай пазіцыі была Настасія Мацыяўскас і не атрымалася. Закід ад галкіпера, здавалася, перахапіла яго зорка БДУ, але ж Гомель вярнуў сабе мяч пад кантроль, але ж Баркова зараз не паспела да перадачы, зноў жа зорка з мячом, і гэта Хрысціна Асмалоўская. Гуляе яна далей. Зноў жа Асмалоўская. Открывается Кашинская под передачу и отрымливая. Далее на Игнатьеву пас. Зноў жа ідзе передача на Кашинскую. Та на Асмалоўскую гуляе. Перавод. Вот у зону, где Игнатьева знаходится. Перахоп от Гомеля. Але ж хутка дзяўчаты з зоркі БДУ гэты перахоп вяртаюць сабе. Гіба. Зноў жа распачынаецца атака зоркі. Вось у нас 20-я хвіліна распачынаецца на стадыёне Арцар БДУ, і пакуль што 1-0 в нашым матчы. Што тычыцца першай лігі, то вось якраз адкрываецца лік і там. На 18-й хвіліне Дынамо-2 прапускае, выходзіць наперад Астравец. І вось у нас у двух матчах, якія зараз праходзяць на беларускіх футбольных палях, лік змяніўся. Тым часам Ігнатьева цягне мяч па фланзе, аддае перадачу, і як жа зараз не атрымалася замыкнуць гэты закід. Працягваецца атака зоркі, далёкі удар, блакуецца ён і сваімі, і чужымі. Кулешова адбірае мяч без парушэння правілаў. Шарашавец на падбор і падача ў штрафны, удар па варотах, і гэта 2-0. Гэта зорка БДУ, гэта Юлія Ігнатьева. Не заўсёды яна да мячоў паспявала, але ж зараз Юля зрабіла ўсё дакладна, у патрэбнай зоне заставалася. Але ж у гэтай атацы можам мы зазначыць пару Кулешова-Шарашавец. Адна мяч перахапіла, другая для партнёркі ўсё зрабіла, ну а Юліі Ігнатьевай заставалася толькі перавесці мяч у вароты Гомеля. Гол ворота команды Гомель забила Юлия Игнатьева, номер 15. І калі сёння у нас гульня скончыцца перамогай фаварыта, то зорка застанецца у нас на 7-м месцы, але падцягнецца да брэсцкага Дынама, да АБФ У-19 і адцягнецца падалей ад Нафтана, Белшыны і іншых пераследчыкаў. Замена, дарэчы, у нас, здавалася, рыхтуецца ў складзе Гомеля, але ж гэта Валерыя Ярэцкая, якая атрымлівала меддапамогу па-за межамі поля. Ёсць пэўная праблема з шыяй у 4-го нумара гомельскай каманды, і пакуль дзейнічаюць зялёна-белыя 10-11. Яшчэ адна спроба зоркі, якая ледзь не сканчваецца аўтаголам. Вельмі блізка было, удар па варотах, і 3-0 у нас на карысць мінскай каманды. Не забіў Гомель сам сабе, але ж дазволіў гэта зрабіць. Ярэцкая вяртаецца, і у нас Кулешова адзначаецца забітым голам. Ксенія, дарэчы, забівае свой дэбютны гол у Макслайн на жаночай лігі Беларусі. І віншуем мы з гэтым расійскую футболістку. 3-0 у нас лік на карысць зоркі. Гол ворота команды Гомель забила Ксения Кулешова, номер 11. Вось так у нас літаральна за 2-3 хвіліны зорка забівае двойчы і, па сутнасці, як мінімум у першым тайме гэтую гульню супакойвае, здымае ўсе пытанні, як мінімум, пра пераможцу тайма, але будзем глядзець за тым, што Гомель будзе прымаць далей, што будзе прыдумляць у зоне суперніцы, але пакуль што менавіта зорка вядзе гульню як фаварыт, як таго
патрабуе статус згіба. І можем мы адзначыць, што Зорка БДУ паціху свае футбольныя кандыцыі набірае. Шыршавец гуляў з партнёркай. Валодае у нас мячом Зорка БДУ. Гэта Кашынская, яна наперад згуляла. Далей не самы ўдалы перавод і вымушаныя Шмароўская і Ігнатьева уступіць у барацьбу за мяч суперніцай, гэтую барацьбу выйграць. Шыршавец збіваюць яе з ног, але Юрый Круш ніякага парушэння правілаў не бачыць у гэтым эпізодзе. Ўсё дакладна бачыў арбітр, недалёка знаходзіўся, і таму можам мы зазначыць, што толькі аут, прычым на карысць Гомеля, будзе прызначаны па выніках гэтай атакі, і будзем назіраць за далейшым развіццём падзей. Гучыць свісток Юрыя Круша, галоўнага арбітра нашай сустрэчы. І 24-я хвіліна ў нас з вамі ідзе, пакуль што Зорка спакойна вядзе гэтую гульню да сваёй перамогі. Ігнатьева гуляе наперад, там з мячом сустракаецца Ціхан. Кашынская адгулялася на партнёрку на далёкім ад нас краі. І збіваюць з ног Дыяну Тропнікаву. Гэта парушэнне правілаў, прычым парушэнне правілаў з боку футбалістак Зоркі БДУ. Тропнікава зараз звяртаецца да аднаго з асістэнтаў арбітра. Калі я не памыляюся, Александр Ліповік на той далёкай броўцы у нас з вамі працуе. І звяртаецца яна з патрабаваннем тлумачэнняў, чаму менавіта яна правіла парушыла, не супраць яе. Тым часам Гомель у сваёй атацы, але ж пераход ад Зоркі нічога па сутнасці, акрамя таго стандарта, якім Гомель не скарыстаўся, не даюць стварыць футбалісткі ў чорных цішотках сваім суперніцам. Кашынская. Перадача на Юлію Ігнатьеву. Ігнатьева далей. Але ж не даходзіць гэты пас да Ціхан. І у нас за вамі аут на карысць Гомеля. Паўлова там вядзе барацьбу з суперніцамі. Яшчэ адзін аут для сваёй каманды зарабляе. І будзе Гомель зноў жа выконваць гэты стандарт. Глушченка яго выканала. Але ж зноў жа мяч пераходзіць да Зоркі. Гэта Смалоўская. Перадача наперад не праходзіць. Але ж не вельмі уважліва дзейнічае Валерыя Неберова. І у нас з вамі яшчэ адна атака Зоркі БДУ. Кашынская на Ігнатьеву гуляе. Перадача бліжэй да цэнтру, дзе Куляшова знаходзіцца. Ціхан. Перавод надалей, але сыходзіць мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць Гомеля. Працягваем сачыць. 82 заўзятара на нашай трансляцыі на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі». І вітаем усіх, хто сочыць за нашым матчам па-за межамі стадыёна. І прычым здаецца, што на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі» заўзятар у нас нават побольш, чым сёння прыйшло на Арцар БДУ. Усё ж таки працоўны дзень, усё ж таки пятніца. Нягледзячы на вялікія выходныя, ёсць у нас вось такія азісы працоўнасці. І таму не кожны жадаючы заўзятар даехаў сёння да вуліцы Сямашка ў Мінску, асабліва гэта тычыцца заўзятараў з Гомеля. І тым часам Юлія Ігнатьева у нас з мячом сустракаецца, дае перадачу на партнёрку. Спрабуе Зорка праз некалькі перадач выйсці на аператыўны прастор, не атрымліваецца гэтага зрабіць. Спроба падачы
Але ж сыходзіць мяч па-за межы поля, і гэта вуглавы на карысць зоркі БДУ. І вялікая колькасць футбалістаў у чорных цішотках ідзе ў нас у штрафную. Бачым мы, што нават без падстрахоўкі зорка застаецца у гэтым эпізодзе. Вось толькі зараз Юлія Ігнатьева ідзе бліжэй да сваіх валоданняў. Но у нас подача на далёкую стойку занадта моцная для Крысціны Смалоўскай. І вымушаная тая сустракацца з мячом на фланзе. Вось праз такую перадачу знаходзіць партнёрку. Далей на Кашынскую пас ідзе. Падае Ганна. Ой-ой-ой, які момант мог зараз адбыцца. Але ж Мацыяўска з гэтым эпізодам усё зрабіла як патрэбна. Удар па варотах з-па-за межаў штрафной. Прабівае у нас Вікторыя Тихан. І працягваецца атака зоркі. Яшчэ одна подача. Скидка. Кулешова. Удар па варотах. Але ж не трапляе. 11 нумар у створ ворот. Трапляе суперніцу. І сыходзіць мяч па-за межы поля ад гамельчанак. Гэта вуглавы. Но тым часам па-за межамі нашага стадыёна на міні-футбольнай пляцоўцы хлопцы з акадэміі РЦАР БДУ хутчэй за ўсё гуляюць у міні-футбол. І таму мы тут насамрэч нібыта на бразільскім пляжы Копакабана, дзе на ўсё яго працягласці гуляюць у пэўны від футбола. Падача ў штрафную. Зорка спрабуе прабіць, але ж ідзе мяч вышэй за браму. І адзначым мы перадапошні момант, калі Мацыяўскас у нас гэты мяч адбіла і адвяла пагрозу ад сваіх варот. І будем глядзець мы за далейшымі дзеяннямі каманд. Зорка БДУ ў сваёй атацы. Там Тацяна Шарашавец зноў жа актыўнічае на правай броўцы. І прымушае суперніцу выбіць мяч па-за межы поля. Зарабляе Шарашавец сваімі дзеяннямі вуглавы для сваёй каманды. Ну а тым часам 31-я хвіліна у нас распачынаецца на стадыёне РЦАР БДУ. 3-0 на карысць гаспадынь поля. Падача ў штрафную. Адбіваецца Гомель. Падбор за зоркай. І будзем мы сачыць за спробай нумар 2, якая блакуецца, яшчэ не даляцеўшы да штрафной. Барацьба выйграе якую зорка БДУ. І Юлія Ігнатьева на пазіцыі цэнтральнай абаронца апынулася, згуляла на Кашынскую, тая далей на край. Шарашавец на гібу. Гіба здалёк прабівае, але для Мацыяўска гэта занадта слабая спроба. І далёка знаходзілася Елізавета Гіба ад свайго галявога дубля. Сочым далей за падзеямі нашай сустрэчы. Уже на супрацьлеглым краі мяч знаходзіцца. І гэта аут. Даволі небяспечны. Што для адной каманды, што для іншай. Для зоркі гэта велізарны шанец разгарнуць сваю контратаку. Для Гомеля ёсць пэўная магчымасць перахапіць мяч у суперніцы і небяспеку стварыць ужо каля варот Ганны Кавалевіч. Амаль не ўспамінаем мы пра яе апошнія хвілін як мінімум 5. Ну і зорка беспамылкова выходзіць з абароны. Кулешова у цэнтры поля на мяч прытрымлівае. Аддае перадачу на партнёрку. Далей сустракаецца з мячам Юлія Ігнатьева. Зноў жа яна
После рикошета от суперницы мяч подбираем. Гиба на Кашинскую. Далее на Смоловскую. Смоловская далее на правый край дзейнічае. И перахоп ад Гомеля мы з вами бачым, але перахоп суправаджаецца парушэннем правілаў. И будем глядеть мы далей на два эпизода. Заўзятра у нас становится меньше, такое пачуццё, что з десятак чалавек зразумела, что Зорка давядзе гэтую гульню да перамогі, але ж успамінаючы матч Гомеля і Магілёўскага Дняпра, калі нават не пасля першай паловы, а прыкладна да 75-й хвіліны трымаўся лік 2-0, і многае, у прынцыпе, можна было падумаць пра гэты матч і перайсці на штосьці больш цікавае, а тыя самыя заўзятары, якія гэта зрабілі, яны многа страцілі, не пабачылі прыгожы камбэк. Канешне, Зорка і Гомель гэта каманды рознага ўзроўню, ўсё ж такі мінчанкі гэта дзяўчаты, якія ў нас кожны год вядуць барацьбу за медалі, ну а Гомель у нас ўсё ж такі каманды другой паловы турнірнай табліцы, але ж у адным асабіста ўзятым матчы можа адбыцца ўсё, што хочаш. Успамінаем мы нават учорашні старт пляжнай зборнай Беларусі на чэмпіянаце свету. Здавалася б, у суперніках была не самая моцная зборная Сейшэльскіх астравоў, якая толькі двойчы прымала ўдзел нават не ў чэмпіянаце свету, а ў Кубку афрыканскіх нацый, і лепшае, што яны здабывалі там, не здабывае зараз Зорка гол з гэтага эпізоду, і лепшае, што яны здабывалі там, гэта 7-е месца з 8 каманд, прычым, што зборная Дэмакратычнай Рэспублікі Конга ў тым самым 2021 годзе з турніру знялася з-за эпідэміі COVID-19, якая ўсё ж таки абышла нас некалькі гадоў таму і сышла ў гісторыю, але хатнія трыбуны, жаданне паказаць сябе на чэмпіянаце свету далі вельмі сур'ёзны буст, як кажуць англічане, і дазволіла камандзе з поўдня Афрыкі прайграць зборнай Беларусі толькі з лікам 3-6, прычым весці гэтую гульню вельмі ўпэўнена ледзь не усе 3 перыяды. Таму можам мы пабачыць у асабіста ўзятым матчы што заўгодна, таму не будзем мы нічога загадваць, нават пасля вельмі ўпэўненых 36 хвілін ад Зоркі БДУ і 3 забітых галоў. Но тым часам Мацыеўскас у нас выходзіць з варот, мяч у рукі забірае і не дазваляе Тацяне Шарашавец стварыць нічога каля яе валоданню. 37-я хвіліна у нас распачынаецца, Зорка наперадзе, і у паралельным матчы, які адбываецца ў Макслайн першай лізе, у нас таксама без зменаў Астравец выйграе у Дынама 2-1-0. Прычым гэтая перамога дазваляе зялёна-белым пакуль што зняцца на першае месца ў турнірнай табліцы. Усё вельмі плотна у нас і шчыльна у мужчынскай першай лізе, но тут часам Зорка ў сваёй атацы, гамельчанкі адбіваюцца як могуць і адбіваюцца на вуглавы. Далей глядзім за падзеямі каля варот Настасі Мацыеўскас і будзем сачыць за падачай вуглавого. Отправляется мяч у штрафную, удар по воротах и 4-0. 38-я хвилина, и початок становится счастливым
для зоркі БДУ. Чакаем паўтора нашага эпізода. Ну так, святкуюць дзяўчаты у чорных цішотках. І не побачили мы, на жаль, аўтарку забітага гола. Будем чакаць. Гол Барусова команды «Гомель» забила Диана Тростникова, номер 22. І гэта гол капітана зоркі БДУ, адной з самых вопытных футбалістаў у яе складзе. Диана Тропникова адзначаецца сваім забітым мячом. І, здаецца, Диану не вельмі яскрава мы бачылі ў першым тайме, але ж усё ж таки свой момант, свой эпізод яна знайшла. І вось футбалістам такога ўзроўню, такога класу многа не патрэбна. Просто прыйсці на стандарт, просто знайсціся ў патрэбным месцы, у патрэбны час і свой гол у вароты суперніц забіць. Ну а тым часам у нас 39-я хвіліна, справа ідзе да перапынку. І пакуль што зорка БДУ зусім без шансаў для суперніц гэты матч выйграе. Што тычыцца таго, як каманды пачыналі сезон, то зорцы вельмі далёка да антырэкорду па прапушчаных ад Гомеля. У трэцім туры гамельчанкі прапусцілі 16 галоў ад футбольнага клуба Мінск. Акрамя гэтага прайгравалі 1-6 брэсцкаму Дынама, 2-4 Белшыне, 1-2 ДСШ па ЛСДУ і 2-2 згулялі з Дняпром. Што тычыцца зоркі, то каманда ўжо паспела адпачнуць, прапусціць 5-ты тур. А ў астатніх гульнях зорка саступіла АБФ 19-0-1, Віцебску 1-2, Дняпру 2-4 і перамагла ДСШ па ЛСДУ з лікам 2-0. Разгортваецца атака. Замена в составе футбольного клуба «Гомель». Зорки БДУ, Поле покинула Мария Павлова, у номер нас 5. адбылася замена. Мария Выступила Павлова. Татьяна Пружина, номер 12. Пайшла адпачываць. Татьяна Пружина выйшла у нас на футбольное поле. Подача ў штрафную, але Мацеевска ратуе свою команду. Распачынаем свою атаку Гомель. І зараз не атрымліваецца у Ганны Рэут разгарнуць свой наступ. І зноў жа з мячом зорка БДУ. Гэта Юлія Ігнатьева. Адгулялася з партнёркай, але ж ратуе там сваіх партнёрак Глушченка. Што тычыцца Гомеля, то у апошніх 3 матчах адзначалася галамі Валерыя Ярэцкая. Забівала яна Дняпру, ДСШ па ЛСДУ і Бабруйскай Белшыне. І будзем глядзець мы за працягам разгортвання падзей. Дарэчы, скажем мы з вами, што другі матч запар Гомель гуляе без номінальных форвардаў. Ярэцка у нас дзейнічае наперадзе, але ж ёсць і Крысціна Гаўрылавец у складзе каманды. Ну а што тычыцца Тацяны Пружыны, 25 гадоў гэтай паўабаронцы, яна ўжо доўгі час гуляе за каманду з Гомеля. Дэбютавала яна яшчэ ў зборнай вобласці ў 2021 годзе, а дагэтуль гуляла за гомельскі здюшар нумар 8 на юнацкіх чэмпіянатах і на чэмпіянатах сярод дзяўчат. Ну а тым часам валодае мячом у нас Крысціна Асмалоўская. Ігнатьева. Здавалася, паспрабавала перахапіць мяч якраз выйшаўшы на замену Тацяна Пружина. І зараз Барсукова. Працоўны эпізод Неберава. Адгулялася з партнёркай, зноў жа Неберава з мячом. І сыходзіць мяч у нас па-за межы поля. Аут на карысць Гомеля.
Але ж ідзе у нас справа паціху да перапынку. 43-я хвіліна. І зноў жа атака зоркі БДУ, якая ні да чага не прыводзіць. Гомель пераходзіць у свой наступ. Баркова адгулялася з партнёркай. Была гэта Ярэцкая. Радзівіловіч. Перадача наперад у бок Ярэцкай, перакрываюць яе суперніцы. І зноў жа вось перадача на Валерыю, але тая ў становішчы па-за гульнёй знаходзіцца, і Ганна Кавалевіч першы да мяча паспяваем. І менш за 2 хвіліны асноўнага часу у нас застаецца да перапынку. Гіба надае перадачу на свою партнёрку, гэта Куляшова была, Кашынская. Далей пас у цэнтр, ёсць перадача у бок Шарашавец, але ж не паспявае Тацяна да гэтага мяча. І Гомель выходзіць у сваю атаку, магчыма, адну з апошніх атак у гэтым першым тайме, але ж хуткаснай гэты наступ не атрымліваецца. Атрымліваецца яшчэ і памылка. Тацяна Шарашавец ляціць да штрафной, падае мяч у гэтую самую штрафную. На падборы Куляшова, удар па воротах, і ідзе мяч па-за межамі створу. Настасі Мацыеўска і у нас з вами удар ад ворот. Вось так, ні з чаго, па сутнасці, узнікла небяспека. І ўсё менш і менш час у нас да сканчэння першага тайма. 4-0 пакуль што лік на карысць зоркі. Тропнікова мяч перахапіла пасля удару над ворот суперніц, дала на сваіх абаронцаў. Смалоўская адгулялася на Гібу. Гіба далей наперад на Куляшову. Зноў жа Гіба. Открываецца там Ганна Кашынская. Яна мяч атрымлівае. Кашынская далей перадачу на Крысціну Асмалоўскую. І не праходзіць далейшая контратака зоркі БДУ. І на гэтым, на няўдалай перадачы гаспадынь, сканчваецца падзеі першага тайма. Будзем мы адпачываць, адпачнем прыкладна 15 хвілін, адпачнуць футбалісткі, арбітры, заўзятры, і вернемся на стадыён Нарцар БДУ, каб далей сачыць за футболам, і пачнем тайм нумар 2 з лікам 4-0.
Мы вяртаемся на стадыён Цар БДУ, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 сустрэчы паміж мясцовай зоркай БДУ і футбольным клубам Гомель. У першым тайме гаспадыні вельмі упэўнена вялі гульню, і ў нас, дарэчы, замена адбываецца у складзе зоркі. Юлія Ігнацьева, аўтарка аднаго з забітых галоў, сыходзіць адпачываць, і замест яе з'яўляецца Вікторыя Плесюк. Будзе яна гуляць у нас пад 4-м нумарам, яшчэ, дарэчы, адна замена, і будзем глядзець у чыім складзе. У нас з вами анансуецца, а замена у нас таксама у складзе зоркі БДУ, Діана Тропнікова ідзе адпачываць, замест яе выходзіць на поле Настасья Лабашова. Под 17-м номером будет дзейнічаць гэтая футболистка, и хутенько мы с вами пробежимся по падзеях першага тайма и по складах команд. Что тычыцца тайма номер 1, замена в составе футбольного клуба «Зорка БДУ». Елизавета Гиба открыла лик на 6-й хвилине. Потым на 20-й Юлия Игнатьева зрабила лик 2-0. Виктория Плесюк, номер 4. На 22-й Ксенія Кулішова зрабила лік 3-0, і Діана Тропнікова на 38-й хвилине давяла лік да пакуль што канчатковага. Тым часам мяч у нас каля валодання ў Настасі Мацыюскас, і мы з вами хутенька пробяжимся па складу. Што тычыцца зоркі БДУ, Ганна Кавалевич, як і ў першым тайме, галкіпер, 12 нумар на эти шотцы, Ганна Кашинская номер 2, Настасья Игруша номер 3, Татьяна Шаршавец номер 5, Елизавета Гиба номер 7, Ксения Кулешова номер 11, Настасья Лабашова номер 17, Диана Шмаровская номер 21, Виктория Плесюк номер 4, Виктория Тихон номер 23 и Кристина Смоловская номер 24. Вось такі склад зоркі БДУ, Сергей Русецкий, галоўны трэнер гэтай каманды. І хутенька мы звернемся да склада футбольнага клуба Гомель. Настасья Мацыюскас, галкіпер і капітан номер 1, Настасья Баркова номер 2, Валера Ярэцкая номер 4, Татьяна Пружина номер 12, Вероника Кузьмянцова номер 8, Валерия Неберова номер 10, Анастасия Савицкая номер 13, Ксения Барсукова 14 номер, Мария Глушенко номер 17, Ганна Рэу 19 и Наталья Радзівіловіч номер 20. Галоўны трэнер Гомеля Эдуард Дзіменкавец, спецыяліст, які учора адзначыў свой дзень народзінаў, з якім мы яго і віншуем. Што тычыцца падзей першага тайма, то пра галы мы з вами ўжо сказалі. Адбылася у першай палове ў Гомеля адна замена. Татьяна Пружина выйшла на поле, змяніўшы Марію Паўлаву. Вось такі у нас першы тайм матча зорка БДУ Гомель. Нагадаем таксама брыгаду арбітраў, якая матч абслуговвае. Юрый Круш яе ўзначальвае, Александр Ліповік і Юрый Русак асістэнты у полі, Даніл Дудаль четвертый арбітр, і Станіслав Савіцкі, інспектор нашай гульні. Вось такія афіцыйныя асобы у пратаколе. Тым часам у нас вуглавы для зоркі БДУ рыхтуецца у нас Виктория Тихон. Гэты стандарт выканаць. Пайшла падача у цэнтр штрафной, барацьба за мяч, спрабуе там хтосьці прабіць з футбалістак зоркі, удар ідзе, але ж гэта удар са знешняга боку сеткі. Мацыёўскас будзе пачынаць гульню з сваіх варот. І рыхтуецца у нас галкіпер Гомеля вярнуць мяч у гульню. Прайграюць гамельчанкі барацьбу ў паветры, але выйграюць падбор. Ярэцкая гуляе на партнёрку, а тая Баркова гэта была, няўдала адправіла мяч наперад. Шаршавец
Шаршавец спрабуе праз цэнтр згуляць, не атрымліваецца. І перадача наперад. Зноў жа Ярэцкая, супраць Крысціна Смалоўская. Ярэцкая прабірае суперніцу. Ярэцкая прабівае па варотах. І Ганна Кавалевіч ледзь не ўпершыню ў нашым матчы уступае актыўна ў гульню. 49-я хвіліна у нас пайшла, у гісторыі 50-я распачалася, і вось Гомель першы сапраўды небяспечны момант у нас стварае. Ну і Зорка БДУ адказвае сваёй контратакай. Але ж гамельчанкі мяч перахапляюць, прычым ледзь не памыляюцца ў гэтым самым перахопе. Будем глядзець далей за нашымі падзеямі. І, дарэчы, распачаўся у нас матч вышэйшага дывізіёна ў Маладзечні. Там мясцовая каманда прымае Новаполацкі Нафтан. У матчы Макслайн першай лігі Дынама Мінск 2 Астравец дагэтуль лік 0-1 на карысць гасцей. І рыхтуемся мы да яшчэ аднаго корнера каля ворот Гомеля. І бачым мы, што ёсць пэўныя пытанні у Настасі Мацыеўска з тым, каб эпізод пабачыць. Падача ў штрафны, удар па воротах, і галкіпер Гомеля ратуе сваю каманду натуральна пасля гэтага стандарта. Ну а мы з вами скажам, што новы тытульны партнёр жаночага чэмпіянату Беларусі, букмекерская кантора Макслайн, для сваіх гульцоў прапануе цікавыя умовы. 22% кампанія дадасць да кожнага папаўнення рахунку. Але ж усё гэта справа кожнага, гуляць ці не ў азартныя гульні. Мы нікога да гэтага не заклікаем, а толькі агучваем такія вось цікавыя прапановы. Тым часам у нас яшчэ адзін стандарт каля валоданнем Мацыеўскас. І рыхтуецца Зорка БДУ выканаць свой яшчэ адзін вуглавы. Зноў жа Вікторыя Ціхан пайшла да мяча. Падача, зноў жа на бліжэйшую стойку мяч ідзе, даходзіць да цэнтра штрафной, там падбор за Шаршавец, удар па варотах. Гамельчанкі блакуюць, выходзяць у сваю контратаку, здавалася б, але ж перарывае гэтае намаганне Настасіі Груша, якая застаецца адной з апошніх футбалістак на падстрахоўцы. Тым часам Куляшова гуляе на Шаршавец і адбіраюць у Тацяны мяч. Барацьба працягваецца у нас на палове поля Гомеля. Ёсць мяккая падача ў штрафную, Неберова мяч выносіць. І сыходзіць мяч па-за межы поля, гэта аут на карысць Зоркі БДУ. Ну а тым часам у нас яшчэ адзін стандарт. Што тычыцца наступнага тура нумар 9, то там Зорку БДУ чакае цяжкае выпрабаванне ў іншы раён Мінска. Удар па варотах у нас, дарэчы, з боку Вікторыі Ціхан, але ж гэта удар міма. Чакае цяжкае выпрабаванне за пераездам у іншы раён сталіцы, дзе Зорка будзе гуляць з Дынама БДУ ФК. Што тычыцца Гомеля, то чакае яго хатняя гульня яшчэ з адным лідарам чэмпіяната, і гэта не традыцыйны футбольны клуб Мінск, а футбольны клуб Віцебск. Што тычыцца іншых сустрэч 9-го тура, то Мінск будзе прымаць ДЮСШ Палес-ДУ, Брэсцкая Дынама згуляць хатні матч з Белшынай, а Новаполацкі Нафтан пазмагаецца з Магілёўскім Дняпром. Тым часам памылка ў перадачы з боку Ігрушы, хоць яна сваю ж памылку выпраўляе, гуляе на Шаршавец, спрабуе тая падаць, але не атрымліваецца гэтага у Тацяны зрабіць. Стандарт на карысць Зоркі. І будзем мы глядзець за яшчэ адным эпізодам у нашым матчы. Асмалоўская. І адразу 3 футбалісткі гаспадынь поля пайшлі ў зону размінкі.
І магчыма, хутка пабачым мы іх на полі. Гучыць свісток арбітра, мяч будзе адданы Гомелю, іх стандарт. І калі я не памыляюся, то у нас Настасья Кунцевич отправилася разминаться. И яшчэ две футболистки мінскай команды. Тым часам у нас Зорка мячом валодае. Ігруша. Адгуляўся наш Рашавец. З мячом Тацяна дае перадачу на Ганну Кашынскую, якой, дарэчы, перайшла капітанская павязка. І працягвае Зорка мячом валодаць, але гэтае валоданне сканчваецца сыходам мяча па-за межы поля. Аут на карысць Гомеля. І будзем глядзець далей. Рыхтуюцца дзяўчаты з поўдня Беларусі распачаць гульню пасля стандарта. Хутка яны гэта робяць, і Зорка вяртае сабе валоданне мячом. Гэта на Настасьі. Ігруша адгулялася. Яна з партнёркай. 56-я хвіліна у нас ідзе. Зноў жа Ігруша з мячом. Наш Рашавец. Яна дзейнічае. Зноў Ігруша. І зноў жа пазіцыйная атака ад Зоркі. Вымушаюць гамельчанкі, апускаючыся ледзь не ўсёй камандай за лінію мяча, сваіх суперніц дзейнічаць менавіта у пазіцыйным наступе. Смалоўская. І цікава паглядзець нават, як Гомель абараняць. Такое пачуццё, што 5-4-1 будуюць, але гэтыя 5-4-1 могуць пераходзіць і ў 6-3-1 нават. Таму што, у прынцыпе, цяжкавата стрымаць атакі Зоркі. Вось зараз Гомель выходзіць у сваю контр-атаку, але ж хутка футбалісткі у чорных цішотках мяч перахапляюць. Ёсць магчымасць на меншай колькасці суперніц правесці атаку. І не атрымліваецца гэтага зрабіць у Зоркі БДУ дакладна. Мацыеўскас выходзіць з варот і не дазваляе суперніцам забіць у свае вароты. Прыгожы сейф. А у нас тым часам вуглавы ад Вікторыі Ціхан. Якім ён у гэтым матчы, мы ўжо лічыць не будзем. Зазначым толькі, што один стандарт для Зоркі БДУ голам ужо скончыўся. Адзначылася ім Лізавета Гіба. На пачатку сустрэчы зноў жа мяч у бок Гібы ідзе. І Кашынская зараз спрабуе так асцярожненька праз сябе прабіць. Не цягне гэта, канешне, на бразільскую Жога Боніту, але цягне на небяспечны эпізод у нашым матчы. Тым часам Гомель выходзіць з абароны, але выходзіць не вельмі ўдала. Зорка з мячом зноў жа. Гэта Куляшова. І пайшла перадача. На край падачы ў штрафную і не дазваляюць той жа самай Смалоўскай прабіць па воротах. Яе апаненткі добра ў абароне адпрацоўвае Кузьмянцова. Па сутнасці здымае мяч з галавы Смалоўскай Вераніка. І у нас з вами лік застаецца 4-0, але гэта той лік, які на 100% падабаецца футбалісткам Зоркі БДУ, бо ўсё ж таки у нас гладкі чэмпіянат, у нас не сістэма плэй-офф, і за лішні 1-2 галы тут ніякіх бонусаў у нас не будзе ўзнікаць. 3 пункты за перамогу 1-0, 3 пункты за перамогу 16-0, і будзем мы глядзець далей за дзеяннямі суперніц. Зорка БДУ тым часам зарабляе права на аут. Ну а мы будзем сачыць і за паралельнымі нашымі супрацьстаяннямі. У Астраўцы і Астравец і Мінская Дынамо 2 лік не змяняюць. Ну а Маладзечна і Нафтан
а пакуль што гэты самы лік яшчэ і не адкрылі. Вось так у нас пакуль што павольна праходзіць гульнявы дзень. Толькі 3 галы мы пабачылі ў першым з жаночым супрацьстаянні Віцебска і каманды АБФФ У-19, прычым базавы клуб зборнай Беларусі гэтага ўзросту здолеў перамагчы, што цікава. Выбачайся, памыліўся я, Віцебску ўсё ж такі перамог, Юлія Дубень там прынесла перамогу сваёй камандзе дублем у тайме нумар 2. І Віцебск узмацніўся на другой пазіцыі у нашым чэмпіянаце. Мінская Дынамо БДУ-ФК з матчам у запасе мае максімальную колькасць пунктаў 18, у Віцебска 17 з магчымых 21 пункта. Што тычыцца зоркі, то мы ўжо казалі, 9 пунктаў у лайф-табліцы у каманды Сергея Русецкага. І яна ў нас застаецца на 7-м месцы. Гомель застаецца 11-м з 2 пунктамі у актыве. Кашынская гуляе на Асмалоўскую. Тая далей перадачу на партнёрку. Закид мяча ў штрафную, бок Шарашавец, але прачыталі. Гэта дакладна футбалісткі Гомеля. Ёсць магчымасць выйсці ў контратаку, але ж гэтай магчымасцю гамельчанкі не карыстаюцца. На жаль, забіты гол з боку гасцей прыдаў новых фарбаў нашай сустрэчы. Працягваем сачыць. Перадача ў бок Ярэцкай не самая лепшая, і Асмалоўская забірае мяч у рукі. Пакуль што другі тайм у нас праходзіць з лічбамі 0-0, стартавымі лічбамі 4-0 пасля 45-й хвіліны мы і застаемся. 62-я хвіліна у нас ідзе, і пакуль што зорка БДУ знаходзіцца з мячом, знаходзіцца ў сваёй атацы, ну а зорка нікуды не спяшаецца. Валодае мячом Кашынская, аддае перадачу на Шарашавец. І яшчэ адна падача, зноў жа перарываецца яна, і зноў жа падбор за зоркай. Сыходзіць мяч па-за межы поля, аут на карысць гаспадынь. І рыхтуецца ў нас сапраўды небяспечны стандарт. З гэтай кропкі можна было б выцягнуць і момант, але ж не атрымалася гэтага зрабіць. У футбалістах зоркі вось зараз прабіваюць яны здалёк. Неберава гэты удар блакуе. Закид ад гамельчана, кубок Ярэцкай не праходзіць. І зноў жа зорка мячом валодае. Гэта Настасія Ігруша. Адгулялася яна з Ганнай Кашынскай. Зноў жа Ігруша з мячом. Кашынская. Далей на край гуляе. Знаходзіцца там Лізавета Гіба. І такое пачуццё перыядычна складаецца, што зорка БДУ пры абароне пераходзіць у тройку цэнтральных, а потым тая ж Ігруша вяртаецца на край. Шарашавец атрымлівае ад Ігрушы перадачу, прастрэльвае ў штрафную, і няма удара дакладнага. Плесюк там выходзіла на ударную пазіцыю, але не дазволілі суперніцы ёй дакладна з мячом сустрэцца, прабіць і нават забіць гол магчымы. Таму у нас з вами толькі удар ад варот. Будзе яго выконваць Настасія Мацыеўскас, і будзем мы за гэтым стандартам назіраць. Нізам гуляе галкіпер. Таксама мае месца быць і такая ідэя, але зорка зноў жа на перахопе дзейнічае упэўнена. Валодаюць мячом дзяўчаты, удар здалёк па варотах, і гэта Ганна Кашынская, але ж міма. Глядзім далей за нашымі сустрэчамі у
беларускім футболе пакуль нідзе нічога не змяняецца. І сочым мы за усімі падзеямі далей. Зорка з мячом тым часам спрабуе каманда сваю атаку разгарнуць. І даходзіць мяч да Шарышавец, тая падае, трапляе ў нагу суперніцы, але ж адскок дакладны для зоркі БДУ. І працягваецца валоданне. Штрафны удар па воротах за межаў валоданню Мацыеўскага, і ляжыць у нас на газоне тая самая футбалістка, якая блакавала першы удар. У нас тым часам замена у складзе зоркі БДУ будзе адбывацца, адразу дзве. Настасья Кунцевич з'явіцца на футбольным поле, і разам з ёй выйдзе на поле футболистка под 10-м номером София Банадысёва. Вот такие замены. Пошла у нас отпочивать, будем глядеть, кто. Диана Шмаровская. И так само разом с ёй отправится по замежи поля яшчэ одна футболистка. Это не бачу пакуль хто. Чакаем мы. Магчыма агучвання, і бачым, што Ганна Кашынская на сваёй лаўцы запасных знаходзіцца, а Тацяна Шарышавец карыстаецца магчымасцю папіць вады, пакуль атрымлівае дапамогу футбалістка каманды суперніц. І будзем чакаць мы вяртання футбалістак да гульні. Кашинская и Шмаровская у нас пошли отпочивать. Новые футболистки замест их з'явились. Замена в составе футбольного клуба «Зорка БДУ». Поле покинула Анна Кашинская, номер 2, Диана Шмаровская, номер 21. В игру вступили София Банадысева, номер 10, Анастасия Кунцевич, номер 19. София Банадысева и Настасья Кунцевич з'явіліся ў нас на полі. Тым часам Шарышавец, перадача ў штрафную, удар па воротах. Мацыяўская пасля першага удара ратуе, а пасля другога ўсё ж такі у Настасі не атрымліваецца. 5-0 на 67-й хвіліне робіцца лік у нас у сустрэчы. Забівае свой першы гол у тайме нумар 2 Зорка, і будзем мы глядзець, хто ж адзначыўся забітым голам. Будем чакаць агучвання дыктарам, хто ж стаў аўтарам забітага гола. Гол ворота команды Гомель забила София Банадысева, номер 10. І вось згуляла у нас замена. София Банадысева забівае гол у нашым матчы. І зараз Гомель адразу пасля пропущенага мяча зарабляе небяспечны стандарт каля ворот суперніц. Баркова ідзе выконваць гэты стандарт. І будем глядзець мы, як атрымаецца. Ну а София Банадысева заносіць гэты матч у актыў. Становіцца яна аўтаркай 5-га забітага гола, і для яе, дарэчы, гэты гол становіцца дэбютным у складзе асноўнай каманды зоркі БДУ. Гэта футбалістка абароны, 16 год гэтай дзяўчыне, і ўпершыню у сваёй дарослай кар'еры яна забівае. Ну, тым часам Гомель нічога са стандарта не выцягвае. 69-я хвіліна у нас з вами ідзе. І будзем мы глядзець далей за падзеямі нашага матча. 5-0 лік на карысць зоркі БДУ.
Усё дакладна. Фаварыт у нас з вялікім перавесам выйграе. І ідзе зорка, магчыма, на 6-й гол, але ж не даходзіць да мяча Тацяна Шарашавец. Сустрэлася яна, аддала перадачу на Ігрушу, Ігруша далей. На сваю партнёрку, гэта Кунцевіч, прабівае яна здалёк, але не атрымліваецца гэты удар у 19-го нумара. Ну, а тым часам прыкладна 20 хвілін асноўных у нас застаецца да сканчэння сустрэчы, плюс яшчэ некалькі, якія Юрый Круш у нас дадасць. Будем назіраць за дзеяннямі Мацыюскас і футбалістак палявых. І першая жоўтая картка ў нашым матчы. Крысціна Смалоўская яе атрымлівае рукой, нібы валейбалістка перарывае гэтую перадачу суперніц. 24 нумар зоркі БДУ, і Гомель зарабляе права на стандарт. Пра нешта з гомельскімі футбалісткамі гаворыць галоўны арбітр сустрэчы Юрый Круш. Там мы бачым, што Баркова і хтосьці з яе партнёрак знаходзіцца каля мяча, нешта яны абгрунтоўваюць. Радзівіловіч гэта была. Баркова моцна падае, але ж там Банадысева выйграе падбор, і здаецца, што менавіта на Радзівіловіч падача у нас рыхтавалася. І вось такая хатняя зарыхтоўка была ў дзяўчат, якая не прайшла. Працягваем сачыць за тымі падзеямі, якія будуць адбывацца на полі. Зорка мячом валодае. Зараз Баркова і Ярэцкая уступаюць у барацьбу з суперніцамі. Выйграюць усё ж такі гамельчанкі гэты падбор. Кузьмянцова там до конца адпрацоўвае, але зноў жа мяч у зоркі, якая вымушана ўсё пачынаць спачатку ад сваіх валоданняў. Но тым часам 72-я хвіліна ўжо у нас на табло. Працягваем мы сачыць за дзеяннямі Тацяны Шарашавец. Падае она у штрафную, не атрымліваецца удар. Ідзе ён зараз, і 6-0 лік у нас становіцца. Мацыюскас у нас, здаецца, вельмі ўпэўненую гульню праводзіла, але зараз не здолела зафіксаваць. Плесюк у нас становится аўтарам забітага гола. Вікторія таксама з'яўляецца футболісткай команды Гомель, забіла Вікторія Плесюк, номер 4. І вось так дзве замены спрацавалі, яшчэ дзве у нас адбываецца. Крысціна Смалоўская саступае месца футбалістцы пад 13 нумарам Ілоня Кананович. І будем глядзець мы далей за падзеямі нашага матча. Замена в составе команды Зорка БДУ. Поле покинула Крістіна Смаловская, номер 24. Будем глядзець за тым, як Ілона Кананович сябе праявіць. Гэта таксама футбалістка, якой 16 год. І, дарэчы, што тычыцца і Кананович, што тычыцца і той жа Банадысевай, можам мы сказаць, што нядаўна, 27 красавіка, яны з Гомелем гулялі. Рабілі яны гэта ў чэмпіянаце Беларусі да 17 гадоў. І вось зараз дзяўчаты з'яўляюцца ў нас на полі ўжо ў асноўным складзе зоркі супраць Гомеля. І, дарэчы, Сафія Банадысева, такі вось злы геній футбольнага клуба Гомель, забівала яна тады у матчы команда до 17 гадоў і забіла і сёння. Таму вось такая у нас цікавостачка. Застаюцца у нас на лаўцы зоркі БДУ запасны галкіпер Тацяна Чыстік і Вікторія Крылова, яшчэ адзін запасны галкіпер. Ну а што тычыцца Гомеля, то пра запас каманды скажам мы праз гэты вуглавы.
Ідзе у нас падача на бліжэйшую стойку, але там толькі гомельскія дзяўчаты знаходзіліся. Барацьба за мяч, удар здалёк, і ледь не становіцца лік у нас 7-0. Што тычыцца гамельчанак, то Юлія Бакун, Алёна Петраченко, Крыстина Гаўрылавец і Ангеліна Курбатова знаходзяцца у нас на лаўцы запасных. І пакуль толькі адна замена ад Эдуарда Дзьмінкаўца у нас адбылася. І гэта замена была праведзена ў першым тайме, калі Тацяна Пружина з'явілася на футбольным полі. Ну а мы будзем назіраць за Настасіяй Мацыюскас, якая пачынае гульню сваёй каманды. Добрая перадача бок Рэут, але Ганна не захоўвае мяч у гульні. І у нас з вами аут на карысць Зоркі БДУ быў уведзены. Кавалёва. Кавалевіч, выбачаюся, адгуляўся з партнёркай. І сышоў мяч зноў жа па-за межы поля. І цяпер ужо аут на карысць Гомеля у нас будзе выкананы. Што тычыцца астатніх матчаў сённяшняга гульнявога дня, то лік у нас пакуль там не змяняецца. Маладзечна і Нафтан у вышэйшай ліге гуляюць 0-0. Ну а Дынамо-2 і Астравец пакуль што вядуць гульню з мінімальным перавесам гасцей. Хаця ёсць зараз шанец у гаспадароў поля адзначыцца пасля стандарта, але ж і гэты шанец яны не выкарыстоўваюць. Сочым мы за ўсімі матчамі паралельна, і таму, калі будзе магчымасць, будзем вас трымаць таксама у курсе. Глядзім далей за падзеямі нашай сустрэчы. Спыняе яе Юрый Круш. Сядзіць на газоне прадстаўніца Зоркі БДУ Крысціна, выбачайце, Ксенія Куляшова гэта. І рыхтуецца у нас стандарт для мінскай каманды. Моцны закід, але ж ідзе ён па-за межамі створу, і удар ад варот будзе выкананы. Будуць яго выконваць гомельскія футбалісткі. Настасія Мацыюскас з гэтым мячом зараз знаходзіцца. 77-я хвіліна падыходзіць да сканчэння. І будзем глядзець мы за тым, як Гомель спрабуе сваю атаку выйсці. Зорка мяч перахапляе, але ж Баркова вяртае валоданне сваёй камандзе. Добрая перадача ў бок Рэут. Ганна з мячом, але ж не скарысталася яна гэтым самым мячом, як мае быць. Кавалевіч выходзіць з брамніцкай, забірае мяч у рукі. І у нас з вами Зорка БДУ. Намаганнямі Настасіі Грушы зараз будзе спрабаваць выйсці ў атаку. Шырашавец аддае на Ігрушу, тая далей гуляе на сваю партнёрку. І будзем глядзець мы за наступам Зоркі, пакуль мяч знаходзіцца у зоне цэнтральных абаронцаў. Вось зараз Шырашавец на Ігрушу гуляе. Працягваюць дзяўчаты з мінскай каманды валодаць мячом. І нічога, па сутнасці, не даюць Гомелю стварыць каля сваіх варот, но сваімі рэдкімі эпізодамі каманда гасцей не карыстаецца. Елізавета Гіба сустракаецца з мячом, аддае перадачу на партнёрку, тая далей на Настасію Ігрушу. Ігруша, падача на мяжу штрафной, барацьба там за мяч. Банадысева выйграе гэту барацьбу для сваёй каманды. Плесюк, падача, Шырашавец прабівае па варотах, але ж робіць яна гэта разам са свістком арбітра. І жоўтая картка ў нас для
адной з футбалістак Гомеля ад Юрыя Круша. І тым не менш, не даў арбітр Тацяне Шарышавец дакладна прабіць па варотах, але дае пенальці у вароты Гомеля, і Вікторыя Ціхан выходзіць у нас на гэты стандарт. Будзем глядзець мы за яе дуэллю з Настасяй Мацыюскас. Рыхтуюцца у нас футбалісткі. Гучыць свісток арбітра, удар па варотах. Здагадваецца галкіпер, у які кут пойдзе мяч, але ж занадта моцна прабівае Ціхан. Вікторыя Ціхан у нас становіцца аўтарам гола нумар 7 у нашым супрацьстаянні, і з пенальці яна перагуляла Настасю Мацыюскас. Усё зрабіла дакладна. У ворота команды Гомель забила Вікторія Ціхан, номер 23. Усё дакладна рабіла галкіпер, здагадалася, у які кут пойдзе удар, але не здолела дацягнуцца да гэтага мяча. 7-0 у нас з вами лік. Да рэкорднага ліку хакейнага Дынамо у плэй-офф КХЛ застаецца 1 гол. Ну і гэты самы гол Зорка БДУ яшчэ можа правесці. 10 хвілін асноўнага часу у нас застаецца да сканчэння гэтага матча, плюс яшчэ некалькі хвілін накіне Юрый Круш да гэтай гульні, якая пакуль знаходзіцца на 100% пад кантролем Зоркі БДУ. Мацыюскас мяч у рукі забірае, і будзем глядзець мы далей за спробай Гомеля выйсці ў атаку. Дарэчы, сёння, хутчэй за ўсё, серыя Валерыі Ярэцкай з 3 матчаў з забітымі галамі перарвецца. Ну а насамрэч многім камандам, якія знаходзяцца вышэй Гомеля ў турнірнай табліцы, можна было б прысачыцца да гэтай футбалісткі. Усё ж такі актыўна яна не за самы моцны Гомель забівае. А тым часам у нас Гомель у атацы, Ярэцкая прабівае, і замена у складзе кагось з каманд можа рыхтавацца. Гамельчанкі, бачым мы, сышлі ўжо з зоны размінкі ледь не ўсе. У футбалістах Зоркі таксама мы не бачым актыўнасці, таму у першую чаргу у складзе Гомеля чакаем новых дзяўчат. Агучвалі мы лаўкі запасных, і пры ліку 7-0 можна было б і паглядзець кагосьці з рэзерву Эдуарду Дзімінкаўцу, але ж пакуль хоча галоўны трэнер паглядзець за сваім асноўным складам з мінусам Паўлавай. І будзем мы глядзець за яшчэ адной атакай Зоркі БДУ. Што тычыцца самой Валерыі Ярэцкай, то гэтая расійская футбалістка да Гомеля гуляла за клуб Дончанка з Ростова і перабралася ў наш беларускі чэмпіянат. Две замены рыхтуе Гомель. Казалі мы пра тое, што можна было б паглядзець рэзервы Эдуарду Дзімінкаўцу, і з'явіцца ў нас на полі Юлія Бакун і Алёна Петраченко, 6 і 7 нумары адпаведна. І будзем глядзець мы за тым, што яны прыўнясуць у нашу гульню. Адбываюцца замены, пойдзе адпачываць у нас 8-й, калі я дакладна пабачыў нумар, Вераніка Кузьмянцова, і таксама
разам з ёй пойдзе адпачываць Валерия Неберова под номером 10, и з'являются у нас две новые футболистки. Замена в составе футбольной команды «Гомель». Поле покинули Вероника Кузнецова, номер 8, Валерия Неберова, номер 10. В игру вступили Юлия Бакун, номер 6, Алена Петроченко, номер 7. И вот две новые футболистки у нас з'явились на футбольном поле. А мы будем глядеть за дальнейшими падзеямі нашего матча, у якім Зорка БДУ выйграе у своих суперниц 8-0. Что тычыцца дзяўчат, якія выйшлі на поле, то Юлії Бакун 18 гадоў, пачынала яна сезон у складзе команды до 17 гадоў, але ж у жаночай лізе дэбютавала яшчэ у 2023 годзе, калі гуляла яна за зборную Гомельскай вобласці. Што тычыцца Алены Петраченко, 33 гады гэтай футбалістцы. І што мы можам пабачыць, яе актыўнасць у футболе з 2024 года за футбольны клуб Гомель. Ну а тым часам гучыць у нас свісток Юрыя Круша. І сядзіць на газоне Настасья Мацыюскас. І патрэбна ёй дапамога медыкаў. Чакаем далей, пакуль уступяць у гульню нашыя дактары і дапамогуць сваёй футбалістцы вярнуцца ў гульню. Чакаем далей. Ну а што тычыцца дасягненняў адной з футбалістак, якая выйшла на замену, то Алена Петраченко у мінулым сезоне стала лепшым бомбардзірам чэмпіянату Гомеля па міні-футболе. Вось такая у нас універсальная футбалістка, якая і ў той, і ў іншы від гульні нумар 1 паспявае гуляць. І гэта у нас сітуацыя не аднаразовая. Многія так робяць, гуляючы і ў вялікі футбол, і ў міні. А тым часам у нас свісток арбітра і стандарт. Працягваем сачыць за падзеямі нашай гульні. І пакуль вельмі ўпэўнена яе даводзіць Зорка да сканчэння. Вось зараз быў стандарт для Гомеля, але ж не скарысталіся гамельчанкі гэтым эпізодам. Яшчэ адзін стандартны эпізод для футбалістак каманды гасцей. І будзем глядзець, ці скарыстаецца Гомель. Вуглавы каля варот суперніц. 7-0 у нашым матчы. І вельмі упэўнена Гомель вядзе. Вельмі упэўнена Зорка вядзе гэтую гульню да перамогі. Выносяць футбалісткі мінскай каманды мяч па-за межы поля. І ўсё у нас ідзе да таго, што другі год запар Зорка БДУ пачне чэмпіянат гульнёй з Гомелем, у якой не прапусціць. Яшчэ адна падача. Кавалевіч вымушана у гульню уступаць і ратаваць сваю каманду пасля гэтай падачы. Нясуцца футбалісткі Зоркі наперад. 89-я хвіліна у нас з вами на поле. І чакаем мы, колькі Юры Круш
да гэтай гульні дадаць. Усё менш і менш часу застаецца ў нас да сканчэння асноўных 90 хвілін. І вось апошняя хвіліна асноўнага часу у нас з вами распачалася над мінскім стадыёнам «Арцар» БДУ. Ідзе мяч у штрафную, але ж не даходзіць да футбалістак у чорных цішотках, даходзіць да Настасі Мацыюскас. Тым часам не змяняецца лік у нас у паралельных сустрэчах. Астравец і мінская «Дынамо-2» усё яшчэ гуляюць 1-0, а Маладзечна і «Нафтан» у сваім матчы лік пакуль не адкрылі. Рыхтуецца у нас чацвёрты арбітр нашай сустрэчы прадэманстраваць табло, на якім будзе пэўная колькасць хвілін, і яна будзе адна, шаноўнае гаспадарства. Ледь нічога вырашыў не дадаваць. К основному времени матча добавлена минимум 1 минута. Падача ў штрафную, все ж таки 7-0 у нашым матчы, і адной хвіліны, ў прынцыпе, будзе дастаткова. Калі б гэта была блізкая гульня, все ж таки былі у нас паузы, былі замены, можна было б дадаць і 3-4 хвіліны, ну а тут, у прынцыпе, ўсё зразумела. І прыкладна палова з гэтай дададзенай хвіліны у нас ужо сышла ў гісторыю. Чакаем мы вугловы ад Зоркі. Будзе выконваць стандарт, зноў жа каманда, якая з'яўляецца гаспадынямі гэтага стадыёна. І падача ў штрафную. Мацыюскас з гэтай падачай спраўляецца, і Гомель ляціць у сваю контратаку. Магчыма, апошняе, што мы пабачым у гэтым матчы, парушэнне правілаў і жоўтая картка у нас будзе прадэманстраваная Юрыем Крушам, і атрымлівае яе Настасія Груша. Глядзім далей. Не вельмі задаволены трэнерскі штаб Зоркі БДУ гэтым рашэннем арбітра, але ж разрыв атакі пабачыў Юрый Круш, прадэманстраваў жоўтую картку, даў футбалістам Гомеля адправіць мяч у гульню і даў фінальны свісток да нашай сустрэчы. 7-0 перамога Зоркі БДУ над Гомелем працягвае праграму 8-га тура Макслайн жаночай лігі. І на гэтым мы з вами будзем развітвацца. Працаваў на гульні каментатар АБФФ Іван Міцкевіч. Як заўсёды, жадаю вам добрага вечара пятніцы, добрых выходных. Пасачыце ў выходныя за беларускім футболам і сустрэнемся на яго гульнях у эфіры YouTube-каналаў АБФФ і жаночы футбол Беларусі. А пакуль да пабачэння і добрага вечара.